Нягледзячы на дастаткова працяглы час работы грамадскай прыёмнай, кіраўнік абласной праваахоўнай структуры праводзіць тут прыём упершыню. Пытанні самыя розныя, пачынаючы ад працаўладкавання органы прокуратуры ці іншыя сілавыя структуры. Як высвятляецца, гэта не так проста. Свабодных вакансій на тэрыторыі Гомельскай вобласці зараз няма. Яшчэ адзін зварот можа прэтэндаваць на асобны дэтэктыўны сюжэт пад назвай «Як пенсіянерка дачу будавала». У кастрычніку 2016-го жанчына заключыла дагавор з індывідуальным прадпрымальнікам аб узвядзенні на працягу 3 месяцаў доміка на дачным участку. Нягледзячы на тое, што ў адпаведнасці з дакументам жанчына адразу аплаціла 65% кошту работ, нешта рабіць пачалі толькі вясною. Будынак не заселены да гэтага часу. Затое прысланыя прадпрымальнікам работнікі частку аплочаных пенсіянеркай матэрыялу паспелі прадаць, а атрыманыя грошы прапіць. У адзін прекрасны дзень у нас там у кааператыве у товарища собрание. Я пошла на собрание на тое. А они в этот момент начали соседу фуровать мои бревна. Я прихожу, просчитала, говорю, а где бревна? И посчитала, где, говорю, 10 бревен. Они на домику и уже под этим. Прокурор Гомельскай вобласці перакананы, з улікам кошту скрадзенага размову неабходна весці аб узбуджэнні крымінальнай справы. І яшчэ адзін зварот можна аднесці да катэгорыі неадназначных. Гамельчанка амаль на 9 гадоў выехала ў замежжа. Нейкі час ёй налічвалі пенсію, але ў сувязі з тым, што ніякіх звестак аб жанчыне у сацыяльнай службы не паступала, налічэнне спынілі. Пасля вяртання дадому гамельчанка была вельмі здзіўлена, грамадзянства не змяняла. Даведкі аб смерці ніхто не прадстаўляў, а грошай за 3,5 гады няма. Сітуацыя бярэцца на кантроль, хоць фармальна тут мають рацію обидва боки. І у якості поради звернутися з відповідною просьбою до міністра соціального забезпечення. За 2 години прокурор в області приймає усіх жадаючих і навіть вислуховує одну з просьб по телефоні. Жыхарка Мазыра не змагла прыехаць асабіста, а сітуацыя, на яе погляд, сапраўды сур'ёзная. Увогуле, сустрэчы з рознымі катэгорыямі грамадзян для Віктара Марозава – частка штодзённай работы. Звароты самыя розныя, прычым кожны пяты з іх звычайна вырашаецца станоўча. Пры тым, што дастаткова значная частка агучаных праблем да кампетэнцыі пракуратуры не адносяцца, хоть и у таким выпадку ситуация может быть узятая на контроль. Много обращений к нам приходит не по адресу. Есть какие-то, кому-то дрова не привезли, да? Кому-то колодец не почистили. Это не совсем прокурорский вопрос, поэтому, ну, процентов, наверное, 30 обращений мы направляем в органы, которые компетентны разрешать обращения граждан, вот, органы исполнительной власти. Когда мы видим, что страдают интересы детей, когда мы видим, что страдают интересы пожилых людей, мы берем на контроль рассмотрение этих обращений. Если мы видим, что ответ поступил неудовлетворительный, мы тогда тоже вмешиваемся. Олег Сенцюров, Ольга Коновалова, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».